Дзень бяспекі, увага ўсім. Сёння міністэрства па надзвычайных сітуацыях дало старт рэспубліканскай акцыі. Яе мэта нагадаць жыхарам краіны аб правілах пажарнай бяспекі, а таксама як рэагаваць па сігнале «Увага ўсім». Першы этап з 2 па 12 сакавіка. Супрацоўнікі МНС наведаюць з прафілактычнымі гутаркамі інтэрнаты, гандлёвыя цэнтры, кінатэатры і спартыўныя аб'екты. У вазе дзяцей і дарослых шматлікія інтэрактыўныя пляцоўкі. Другі этап з 15 сакавіка і да канца месяца адбудзецца ў сельскай мясцовасці. Тут выратавальнікі правядуць маштабныя забаўляльна-прафілактычныя праграмы. Не абыдзецца без новаўвядзенняў і сюрпрызаў. Жители сельской местности ждут небольшой сюрприз. С гастрольными турами посетят их победители республиканского смотра конкурса театрализованных постановок, где, кстати, спасатели Гомельщины заняли первое место. Еще есть одно нововведение, которое также порадует наших жителей. Это фотопроект «Найди причину». Будут предоставлены фотографиями с различными чрезвычайными ситуациями, и наши граждане должны будут правильно разъяснить, из-за чего возникла та или иная чрезвычайная ситуация.